Мужчына папрасіў суседзяў зменшыць шум, а яго пахавалі ў цэменце. Жудаснае здарэнне ў Менску і пажар на прадпрыемстве «Атлант». Што за чалавек французскага прэзідэнта Макрона едзе сустракацца з Лукашэнкам? Колькі каштуе адпачынак у санаторыі і надвор'е на пачатак чэрвеня? Вітаю, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Адразу дзве сур'ёзныя аварыі ў Віцебскай вобласці. Адна з іх скончылася трагічна. Гэта у Верхнядзвінскім раёне на аўтадарозе Р-20 Віцебск-Полацк, мяжа Латвіі, загінуў кіроўца мапеда. Паводле папярэдняй інфармацыі, 69-гадовы мужчына на мапедзе Венто выязджаў з другараднай дарогі, не прапусціў аўтамабіля Вольво, які рухаўся па галоўнай і сутыкнуўся з ім. Ад атрыманых траўмаў кіроўца мапеда загінуў на месцы. Ізноў ДТЗ з удзелам хуткай дапамогі ў Наваполацку на скрыжаванні вуліцаў Маладзёжнай і Калінава сутыкнуліся аўтамабіль хуткай і Мерседес. Паводле папярэдніх звестак, хуткая ехала з уключанымі маячкамі і гукавым сігналам. Гэта значыць, іншыя ўдзельнікі руху абавязаны былі яе прапускаць. Ад удару спецаўтамабіль перакуліўся. На шчасце, людзі не пацярпелі. Ну і уважліва сачыце за дзецьмі на вакацыях. Вось такога зайца зачэпера заўважылі на менскім тралейбусе. У Воранаўскім раёне гарэў жылы дом у вёсцы Падваранцы. Падчас тушэння агню ратавальнікі выявілі целы двух мужчынаў, гаспадара дому і ягонага брата. Мужчынам было 51 і 55 гадоў. Паводле папярэдняй інфармацыі, мужчыны напярэдадні ўжывалі спіртное. Найбольш верагоднай прычынаю трагедыі называюць неасцярожнасць пры курэнні. Ратавальнікі нагадваюць, не курыце ў жытле, асабліва ў стане алкагольнага ап'янення. Усталёўвайце аўтаномныя пажарныя апавяшчальнікі. Ну і чорны дым над цэнтрам Менску. Ратавальнікі зліквідавалі ўзгаранне на тэрыторыі Атланту на праспекце Пераможцаў. Паводле папярэдняй інфармацыі, загарэлася другасная сыравіна ў металічным складскім будынку. Пацярпелых няма, прычыны высвятляюць. Пайшоў прасіць суседзяў, каб паводзілі сябе цішэй, а яго пахавалі ў цэменце. Паводле следчых, двое братоў ва ўзросце 54 і 60 гадоў падчас супольнага застолля пасварыліся з суседам. У выніку адзін з іх пачаў душыць мужчыну дротам ад падаўжальніка, пасля чаго нанёс яму некалькі нажавых удараў. Да збіцця далучыўся і малодшы брат. Ад атрыманых траўмаў сусед памёр на месцы. Каб схаваць сляды злачынства, падазраваныя прыбралі кроў у кватэры, пашкодзілі камеру ў відэаназіранні ў пад'ездзе і вывезлі цела ў лес. Забітага скінулі ў адмыслова падрыхтаваную яму, засыпалі яе цэментам і зямлёй. Праз некалькі дзён пра знікненне мужчыны паведаміла ягоная маці. Яна распавяла, што прасіла сына супакоіць гучных суседзяў. Ён пайшоў разабрацца і пасля гэтага перастаў выходзіць на сувязь. Неўзабаве міліцыянты выйшлі на след падазраваных. Братоў затрымалі, яны прызналіся ў здзейсненым і паказалі месца пахавання цела. Сябры, будьце пільныя, махляры працягваюць абкрадаць беларусаў. У Менску 68-гадовая работніца адной з ВНУ сталася ахвярою махляроў і страціла $130 000. Спачатку у месенджеры яна атрымала галасавое паведамленне нібыта ад рэктара, пасля чаго з ёй звязаліся і лжэработнікі фінансавых расследаванняў. Зламыснікі пераканалі жанчыну, што ейныя зберажэнні неабходна задэклараваць. Спачатку яна перадала каля $25 000, а затым прадала кватэру за 105 000 і таксама аддала ўсе грошы ашуканцам. Пазней махляры патрабавалі прадаць яшчэ і гараж, аднак жанчына адмовілася. Беларускія санаторыі рыхтуюцца да рэкорднага летняга сезону. Паводле афіцыйных звестак, ужо цяпер больш за 95% пуцёвак на лета зарэзерваваныя або выкупленыя, а напаўняльнасць у найбліжэйшыя месяцы можа дасягнуць 100%. Кошт адпачынку істотна адрозніваецца ў залежнасці ад узроўню санаторыю. Самыя даступныя варыянты стартуюць ад 75 рублёў за сотні, аднак месцаў там ужо практычна няма. У большасці здраўніц двухтыднёвы адпачынак каштуе ад 1300 да 1900 рублёў, а ў прэміяльным санаторыі Альфа-Радон цана дасягае 850 рублёў за сотні або каля $3000 у эквіваленце за 2 тыдні летам. Сёлета беларускія санаторыі плануюць прыняць больш за 600 000 адпачывальнікаў. Каля 40% летніх гасцей складаюць замежнікі, пераважна расейцы. У Беларусі ўжо заяўляюць пра намер пашырыць санаторную базу краіны на 30% да 2030 года. Падрабязней з цэнамі на адпачынак у беларускіх здраўніцах знаёмцеся на belsat.eu.
Апошнія вясновыя выходныя парадавалі грыбнікоў Магілёўшчыны. У сацыяльных сетках і тэматычных суполках людзі дзеляцца першымі трафеямі сезону. Гэтак пад бялынічамі ўжо знаходзяць маладыя маслякі, апенькі і нават падбярозавікі. Праўда, бальшыня грыбоў ужо пашкоджаная, так бы мовіць, унутранымі жыхарамі, таму ураджай пакуль сціплы. У Магілёўскім раёне толькі пачынаюць масава з'яўляцца летнія апенькі, а ў Бабруйску і пад Асіповічамі грыбнікі ўжо знайшлі першыя лісічкі. Сезон паступова набірае абароты і пры спрыяльным надвор'і бліжэйшымі тыднямі аматараў ціхага палявання чакаюць новыя знаходкі. Лукашенко напрыканцы траўня заяўляў, што па выніках тэлефоннай размовы з Эммануэлем Макронам з візітам у Менск прыедзе давераная асоба французскага прэзідэнта. Прычым падаваў сітуацыю так, нібыта гэта Макрон вельмі прасіў яго прыняць ягонага пасланца. Высветлілася, што пасада будучага госця невысокая і едзе ён на сталічны форум «Менскі дыялог», на якім бываў і раней. Паводле дарадцы Святланы Ціханаўскай Дзяніса Кучынскага у Менск прыедзе не адмысловы пасланнік Макрона ў справах Беларусі, не работнікі Елісейскага палацу ці Міністэрства замежных справаў. Гэта прыватная асоба, чалавек, які раней займаў шэраг пасадаў, у тым ліку амбасадарскіх. Кучынскі мяркуе, што Лукашенка хоча выдаць жаданае за рэальнае і прадаць ілюзію выхаду з ізаляцыі Еўропы. Насамрэч жа ягоныя дачыненні з Еўропаю застаюцца выключна на тэхнічным узроўні. Пазіцыя ж Францыі і еўразвязу датычна Беларусі не змяняецца. У Менску прымусова расчысцілі кватэру, заваленую хламам. Незвычайнае прыбіранне на вуліцы Максіма Лынькова прыцягнула ўвагу мільёна карыстальнікаў садсеткі ТРЭЦ. Як высветлілася, гэта было выкананне рашэння суда Фрунзенскага раёну. Падставою для разгляду сталася калектыўная скарга суседзяў на антысанітарны стан і жахлівы пах з кватэры. Паводле адміністрацыі раёну жыхароў неаднаразова папярэджвалі і нават прыцягвалі да адміністрацыйнай адказнасці за парушэнне правілаў утрымання жытла. У канцы траўня камунальныя службы разам з прадстаўнікамі органаў прымусовага выканання вызвалілі памяшканне ад хламу. Усё смецце вывезлі на палігон, аднак гісторыя можа мець працяг, бо жыхары кватэры застаюцца там жыць. Палітык і былы палітзняволены Мікалай Статкевіч выказаўся наконт матэрыяльнай дапамогі ды стаўлення да экспалітвязняў, якія падчас зняволення супрацоўнічалі з адміністрацыяй калоніяў і даносілі на іншых. У сваім тэлеграм-канале ён адзначыў, што рашэнне пра наданне ім дапамогі найперш мусяць прымаць донары і праваабарончыя арганізацыі паводле ўласных крытэраў. Пры гэтым Статкевіч падкрэсліў, абвінавачванні ў супрацы павінны пацвярджацца сведчаннямі некалькіх чалавек, бо магчымыя абгаворы і правакацыі. Паводле Міколы Статкевіча, асобы, якія пагадзіліся на супрацоўніцтва ў калоніі, пасля вызвалення могуць трапіць пад далейшы кантроль сілавых структур. Працягваць інфармаваць сілавікоў ужо на волі, у тым ліку знаходзячыся і за межамі Беларусі. На яго думку, людзі, што раней супрацоўнічалі са спецслужбамі, могуць ствараць пагрозу бяспецы тых, хто аказвае ім падтрымку, бо ўжо не маюць маральных тармазоў. У завяршэнні палітык адзначыў, што праваабарончыя арганізацыі павінны самі вызначыць падыходы да працы з такімі людзьмі, а астатнім ён параіў трымацца ад іх як мага далей. Сіноптыкі абяцаюць цёплае, пераважна сухое надвор'е. 2 чэрвеня па краіне чакаецца пераменная воблачнасць, істотных ападкаў не прагназуюць. Толькі у заходніх раёнах магчымыя кароткачасовыя дажджы, а ўдзень месцамі навальніцы. У начныя і ранішнія гадзіны ў асобных раёнах можа згусціцца слабы туман. Вецер паўднёвы, пры навальніцах парывы могуць дасягнуць 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы складзе ад +5 да +10 градусаў, на захадзе да +12. Удзень паветра прагрэецца да 25. Паводле прагнозаў, цёплае надвор'е захаваецца і ў сярэдзіне тыдня, але не забывайцеся пра магчымыя кароткачасовыя дажджы і навальніцы найперш на захадзе Беларусі. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Добрага вам працоўнага тыдня ці адпачынку.